Ірына Паскевіч нарадзілася ў 1835 годзе ў Санкт-Петербургу і атрымала выдатную дамашнюю адукацыю, валодала некалькімі замежнымі мовамі. У 56 годзе разам з мужам Фёдорам Паскевічам яна атрымала ў спадчыну гомельскі маёнтак. Княгіня не толькі садзейнічала развіццю горада, але і займалася шырокай дабрачыннай дзейнасцю, фінансавала будаўніцтва школ, бальніц, прытулкаў, падтрымлівала адукацыю дзяцей з малазабяспечаных сем'яў. Для нашего города образ княгини Ирины Ивановны, он весьма особый, так как она стояла у истоков большой благотворительной деятельности, которая начата была ею в 60-е годы XIX века и продолжалась до предреволюционного периода времени. Сегодня в нашем городе до сих пор сохранились учреждения, которые были ею основаны. Это здание больниц, это здание гимназий. И очень радует тот факт, что эти учреждения до сих пор работают, функционируют в этих зданиях. Асаблівую увагу княгіня надавала добраўпарадкаванню палацава-паркавага ансамбля. Сучаснікі адзначалі, што калекцыі палаца захоўваліся з вялікай любоўю і клопатам. Апошнія гады жыцця княгіня правяла сціпла, але яе ўклад у гісторыю Гомеля складана пераацаніць. Памяць аб Ірыне Паскевіч жыве. Яе імя носіць адна з вуліц абласнога цэнтра, дзе ўсталяваны помнік княгіні.